Дзяўчынка-падлетак, якая набліжаецца да палавога паспявання. Здаецца, я сама такой была нядаўна. З чаго б мне тады хацелася ад бацькоў? Чаго яны не зрабілі? А што зрабілі не так? І як гэта паўплывала на маё далейшае жыццё? Ведаеце, я не спецыяліст у гэтай тэме і пакуль што недасведчаная як мама, але хачу пазнаёміць вас з працамі людзей, якія маюць вялікі вопыт у сферы палавога выхавання. Мне асабіста, майму ўнутранаму падлетку адгукаўся кожны сказ. І я б не хацела паўтарыць памылкі сваіх бацькоў. Пагаворым з вамі сёння пра сувязь паміж бацькамі і дзецьмі ў час палавога паспявання. А потым з тэмы фізічнага росту пяройдзем да тэмы росту духоўнага. Як яго распазнаць? І што рабіць, калі яго няма? На складаныя пытанні насамрэч ёсць простыя адказы. Яны ў Бібліі. Знойдзем з вамі разам, бо мы ж жанчыны надзеі. Запрашаю. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, запрашаю вас на тэрыторыю утульных размоў пра важнае, тэрыторыю музыкі, паэзіі, натхнення і прыемных адкрыццяў. Сёння мы даследуем пачатковы перыяд жаночага жыцця. Пагаворым пра момант, калі дзяўчынка пачынае станавіцца жанчынай. Гэта вельмі важны час, які нельга проста праігнараваць. Наша з вамі размова дапаможа вам лепш зразумець дзяўчат-падлеткаў і пагаварыць са сваёй дачкой ці іншымі маладымі дзяўчатамі, з якімі вы маеце цесную сувязь. А разам з фізічным ростам будзем разглядаць і духоўны. Усім нам трэба есці і піць, каб развівацца фізічна, мы гэта добра ведаем, але што рабіць, каб расці духоўна? Пра гэта пагаворым у другой частцы праграмы. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Жыццё жанчыны як добры серыял, мае свае сезоны. З кожным этапам прыходзяць розныя змены, праблемы, але у тым ліку і рашэнні, праз іх і рост. Дык вось пачатковы этап асэнсаванай жаноцкасці – гэта перыяд палавога паспявання. Я хачу перадаць вам інфармацыю пра яго ад дасведчанага чалавека, лідара служэння STEM, якое імкнецца выхаваць наступнае пакаленне лідараў Фейт Лінтон. Яна працуе ў хрысціянскім праекце «Горад Аракул» у амерыканскім Брукліне. Гэта адукацыйны вопыт, які не мае аналагаў. Ён падрыхтаваў да розных аспектаў жыцця мноства моладзі не толькі ў Амерыцы, але праз інтэрнэт і па ўсім свеце. Аснова місіі – прыхільнасць да навукі, тэхналогій, інжынерыі і матэматыкі. Паслухаем, што яго служыцельніца Фейт Лінтон распавядае пра сталенне дзяўчат. Лекі для цела. Першы важны пераломны момант у жыцці маладой дзяўчыны прыпадае прыблізна на 11-15 гадоў. Гэта адзначаецца некаторымі фізічнымі зменамі. Пачынаюць расці грудзі, валасы на некаторых частках цела і пачынаецца менструацыя. Але гэта толькі фізічныя прыкметы. Сапраўдныя змены значна глыбейшыя. Раптоўна і нечакана дзіця сутыкаецца з тым, што яна ўжо не дзіця. Цяпер яна на шляху да таго, каб стаць жанчынай. Гэта адказны перыяд у жыцці дзяўчыны. На яе стаўленне да сябе, як да жанчыны, можа паўплываць рэакцыя навакольных на гэтыя змены ў яе жыцці. Як адрэагуе маці? Мудрая маці загадзя рыхтуе сваю маленькую дачку да гэтых пераменаў. Калі набліжаецца перыяд палавога паспявання, дзесьці ва ўзросце ад 9 да 11 гадоў, маці знойдзе час пагаварыць з ёй сам-насам, растлумачыць змены, якія яе чакаюць, што адбудзецца ў яе целе. Мудрая маці пазнаёміць дзяўчынку з пераменамі простымі, даступнымі словамі. Яна скажа, што цела дачкі пачынае рыхтавацца да асаблівай здольнасці, дадзенай жанчыне Богам. Гэта здольнасць да дзетанараджэння.
Многае залежыць ад таго, як маці гаворыць пра гэтыя рэчы. Яна павінна адчуваць сябе пры гэтым камфортна, не саромецца, не смяяцца, не напружвацца. Такое стаўленне дарослага дапаможа дзяўчыне адчуць сябе спакойна і ўпэўнена. Яе чаканне зменаў на шляху да жаноцкасці павінна быць прыемным, а не палохаючым. Гэта вельмі і вельмі важна, сцвярджае Фейт Лінтон. Некаторыя псіхолагі рэкамендуюць зладзіць свята для дзяўчыны ў гонар першых месячных, зрабіць ёй прыемны і памятны падарунак. Гэта мусіць быць радасны і запамінальны момант, калі яна пачала станавіцца жанчынай. На жаль, многія дзяўчаты не маюць такога вопыту. У іх няма дарослага, які можа сесці і даверліва растлумачыць ім такія рэчы. Таму дзяўчынкі недастаткова падрыхтаваныя да гэтага перыяду. Некаторыя палохаюцца, калі ў іх пачынаецца першая менструацыя. Яны думаюць, што заразіліся страшнай хваробай, спрабуюць яе хаваць, і гэта прыводзіць яшчэ да большых праблем і няёмкасці за сябе. Іншыя маладыя дзяўчаты атрымліваюць інфармацыю пра змены ў іх целе не з тых крыніц. Ім распавядаюць сяброўкі ці старэйшыя сёстры, але так, што яны адчуваюць сябе няёмка, няўтульна і таксама пачынаюць баяцца таго, што з імі адбудзецца. Фейт Лінтон, якая працуе з гэтай тэмай і мае немалы досвед, кажа, што даволі часта маці самі злуюцца і засмучаюцца з-за таго, што іх дзяўчынка пачынае станавіцца маладой жанчынай. І замест таго, каб даць дачцэ карысныя парады і падбадзёраць, яны ўздымаюць непрыемны шум, ледзь не вінаваціць сваіх дзяўчынак у тым, што адбываецца. Некаторыя маці пачынаюць ілжыва прадказваць, што цяпер дачка стане непакорлівай, свавольнай, будзе дрэнна паводзіцца, калі адчуе сябе дарослай. Гэта зусім не тое, што патрэбна маладой дзяўчыне ў такі асаблівы перыяд яе жыцця. Насамрэч, прычына такіх паводзінаў мамы – страх. Яна баіцца, што дачка зараз зможа зацяжарыць і нарадзіць нежаданае дзіця. Але страх не дапаможа ні сталай, ні маладой жанчыне. Мы часта пагаршаем сітуацыю, калі дзейнічаем са страху. Ёсць значна лепшы спосаб. Быць жанчынай – дар Божы. Маці, прыкладзіце намаганні загадзя за шмат гадоў да падлеткавага паспявання, каб дачка давярала вам. Дзяўчынцы-падлетку проста неабходна выгаворвацца, дзяліцца, давярацца камусьці. Ёй патрэбны той, хто адкажа на яе пытанні, супакоіць страхі, хто зразумее, што яна адчувае, падтрымае, суцешыць і падбадзёрыць яе. Важна, каб гэта былі вы, а не такая ж дзяўчынка-падлетак. Нават калі вы, як маці, не ведаеце ўсіх адказаў на яе пытанні, нават калі саромеецеся размаўляць на некаторыя тэмы, калі ласка, не хвалюйцеся, не закрывайце тэму, не прымушайце яе змоўкнуць, не адпраўляйце прэч. Размаўляйце з ёй далікатна і спакойна. Праявіце сімпатыю і разуменне. Даведайцеся, дзе вы можаце атрымаць кнігі ці буклеты, якія даюць адказы на пытанні маладых дзяўчат. Прапануйце дачцэ прачытаць гэтыя кнігі, а потым абмеркаваць з вамі. З маленькага ўзросту можна пачытаць з дзеткамі кнігу «Адкуль я» беларускага хрысціянскага аўтара Надзеі Кім. Яна разлічаная на ўзрост ад 3 да 6 гадоў. А размову пра дарослае жыццё можна пачаць з больш нейтральнай тэмы. Запытайцеся ў дачкі, чым яна хоча займацца ў сваім жыцці. Менш гаварыце і больш слухайце. Няхай раскажа пра свае мары і мэты. Калі вы яе паслухаеце, яна будзе ахвотней слухаць вас. Вы павінны навучыць яе чыстым дашлюбным адносінам з хлопцамі. Сексуальныя адносіны паміж людзьмі, якія не з'яўляюцца мужам і жонкай, ёсць грэх. Але самі па сабе сексуальныя адносіны не ёсць кепска. Не прывіце ёй негатыўны вобраз. Бог дабраславіў людзей інтымнымі стасункамі, але толькі ў шлюбе. І многія рэчы, такія як пацалункі, абдымкі, дотыкі, могуць распальваць жаданне і прывесці да бескантрольнай сітуацыі.
самы час сказаць пра гэта вашай дачцэ. Разумееце, наколькі ваша роля як мамы важная ў гэты перыяд. Але важна памятаць, што яе адносіны з татам таксама вельмі важныя. У сваёй кнізе «4 чароўныя гады» доктар Адрыяс Грыфіт, канадскі дзіцячы псіхолог, піша: ад 3 до 6 гадоў дзяўчынка праходзіць праз вельмі важную стадыю развіцця, калі яна цесна збліжаецца са сваім бацькам. Гэта дапаможа ёй развіць жаноцкасць у далейшым жыцці. Калі побач з ёй няма таты, нешта ў паўнаце жаноцкасці застанецца па-за ўвагай. У гэты ранні перыяд яе жыцця дзяўчынцы неабходна быць побач з татам. Яна хоча, каб ён быў яе любоўю і сябрам. Калі яна шчасліва пройдзе гэты этап, то пяройдзе да наступнага, які доўжыцца ад 6 до 11 гадоў. І цяпер ужо яе галоўныя інтарэсы будуць звязаны з сяброўкамі. Доктар Грыфіт паказвае, як на дзяўчынак у першыя гады жыцця ўплывае адсутнасць бацькі. У некаторых выпадках дзяўчаты потым баяцца мужчын. У іншых, наадварот, пастаянна жадаюць быць у мужчынскай кампаніі. Праз гэта яны не могуць засяродзіцца на вучобе. І калі такая дзяўчына вырастае і знаходзіць партнёра, яна няздольная кахаць па-спеламу. Нечага не хапае ў яе развіцці як жанчыны. Усё таму, што яна не мела любові і сяброўства свайго таты ў тыя першыя гады развіцця. Адсутнасць бацькі адбіваецца і на яе адносінах з маці. Па словах доктара Грыфіта, дзяўчынка, якая выхоўваецца без таты, менш дысцыплінаваная і часцей канфліктуе з маці ў падлеткавым узросце. А вось дзяўчынкі з поўных сем'яў адчуваюць, што яны распараджаюцца сваім жыццём, а не тое, што жыццё кіруе імі. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Гэта інфармацыя дапамагае нам зразумець, чаму Бог даў кожнаму з нас і маці, і тату, наколькі важныя абодва бацькі ў фармаванні чалавека. Нават калі таты па нейкай прычыне ў дзяўчынкі няма, яго ролю можа ўзяць на сябе нехта іншы ў сям'і. Гэта дапаможа пазбегнуць дэфармацыі ў яе характары і светапоглядах. Любы рост – гэта змены. Яны могуць радаваць, могуць засмучаць, але ваше стаўленне да зменаў не спыніць іх. Той асаблівы час, калі дзяўчына ператвараецца ў жанчыну, адбудзецца з кожнай. Сталенне – гэта натуральны лад жыцця, і важна прымаць яго на пазітыве, з падтрымкай добрых дарослых. І гэтак жа, як мы расцем і змяняемся фізічна, мы мусім расці і ў духоўным жыцці. Пагаворым пра гэта пасля музычнай паўзы. Твоей правдою я богатый, Твоей милостью избавлен смерти, Твоей моцею Езу, я дужею с кожным днем, Пане мой, люблю Тебе. Твоей правдою я богатый, Твоей милостью избавлен смерти, Твоей моцею Езу, я дужею з кожним днем, Пане мой, люблю Тебе. Твоей правдою я богатый, Твоей милостью избавлен смерти, Твоей моцею Езу, я дужею з кожним днем, Пане мой, люблю Тебе.
Тебе, Пане мой, люблю Тебе, Пане мой, люблю Тебе. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Калі чалавек прымае ў сваё жыццё Ісуса Хрыста як Господа і збаўцу, ён нараджаецца звыш. Такі чалавек разумее, што ён грэшны і патрабуе Божай дапамогі, каб змяніцца. Бог даў нам спосаб змяніцца праз свайго дасканалага сына Ісуса. Ён аддаў сваё жыццё ў абмен на тых, хто рабіў зло, за мяне, за цябе, дарагая дзяўчынка. Мы ўсе няправедныя, мы ўсе грэшнікі па сваёй прыродзе. Але давер Хрысту – гэта толькі пачатак нашага новага жыцця. Бог дае нам столькі дароў, калі мы становімся яго дачкой. Адзін з іх – Слова Божае, Біблія. Калі мы чытаем Біблію, мы чытаем кнігу Божых інструкцый пра тое, як жыць належным чынам. Не толькі для ўласнага дабра, але каб дагадзіць Богу, які стварыў нас і выратаваў нас. Напрыклад, Біблія кажа «не падманвай». Кожны з нас хоць калі-небудзь гаварыў няпраўду, праўда? Гэта грэх. Але калі мы становімся хрысціянамі, мы ўжо належым Богу і пачынаем разумець, што хлусня гэта няправільна, нават калі падманваючы, мы хочам прынесці карысць. Мы вучымся верыць, што Бог кіруе ўсім і што Ён дапаможа нам, калі мы скажам праўду. І даволі хутка гаварыць няпраўду, якой бы неперспектыўнай з чалавечага гледзяшча яна не падавалася, становіцца натуральным. Падман у любой сваёй праяве ўжо непрыемны, непераносны для хрысціяніна. Гэта прыкмета духоўнага росту. Ёсць яшчэ адна змена, якая адбываецца, калі мы нараджаемся звыш. Мы маем новыя, вельмі асабістыя адносіны з нашым Богам і Творцам. Калі мы хочам пазнаёміцца з новай сяброўкай, мы пачынаем размаўляць з ёй, так? З Богам тое самае. Мы пазнаем Яго і тое, што Ён з сябе ўяўляе праз Біблію, і можам з ім размаўляць. Бог кажа, наблізьцеся да мяне, і я набліжуся да вас. Але як можна наблізіцца да Бога? Праз малітву, даражэнькія, праз размову з Богам. Як гэта, размаўляць з Богам? Не зусім звычайная з'ява, разумею. Тут нам таксама дапамагае Біблія. У 4 раздзеле паслання да філіпянаў чытаем: «Радуйцеся заўсёды ў Господі». І зноў кажу, радуйцеся. Давайце пачнем з таго, што скажам яму, як мы рады, што ён вызваліў нас ад нашых грахоў. У першым пасланні Пятра сказана: «Усе турботы свае ўскладайце на яго, бо ён клапоціцца пра вас». Ці гаварылі вы з Богам пра свае цяжкасці? Раскажыце яму, як ёсць. І не забывайцеся дзякаваць Богу за ўсё, што ён нам даў. Нашы сем'і, неба над галавой, птушак, дрэвы, ежу і нават прыгожую сукенку. І не толькі за добрыя рэчы, бо нават тое, што падаецца кепскім, Бог можа выкарыстаць на дабро. У пасланні да рымлянаў 8:28 апостол Павел піша: «А мы ведаем, што тым, якія любяць Бога, пакліканым паводле яго вызначэння, усё дапамагае на дабро». Заўважце, такая формула працуе не для кожнага чалавека, а толькі для тых, якія па-сапраўднаму любяць Бога. Як мы можам ведаць, ці расцем мы духоўна? Тут дапаможа аналогія з пладовым дрэвам. Яно расце і развіваецца, калі мае на сабе не толькі лісце,
але і дае плады. Хрысціяне таксама прыносяць плён, і ён бачны па паводзінах. Біблія кажа, што плённы чалавек будзе праяўляць любоў, радасць, супакой, доўгацярплівасць, ласкавасць, дабрыню, веру, ціхасць і стрыманасць. Калі не запомнілі, не хвалюйцеся, перачытайце ў Галатаў 5:22. То бок жанчына, якая расце духоўна, становіцца больш падобнай да Ісуса Хрыста. Каб больш і больш даведвацца пра Бога, чытайце Біблію і слухайце жанчыны надзеі. Быць жанчынай – дар Божы. Ну як, праверылі, ці ёсць у вашым жыцці духоўны рост? Ці былі вы больш цярплівымі і добрымі ў апошні час? Ці маўчалі вы, калі ўзнікала спакуса кагосьці крытыкаваць? Калі так, то вы расцеце. І не адчайвайцеся, калі не ўсё так гладка, як хацелася. Калі вы заўважылі за сабой шмат раздражнення і ўзбуджанасці, трэба прасіць Бога дапамагчы вам расці. Памятайце, што і дрэва не адразу шмат пладаносіць, а бываюць і неўраджайныя гады. Рост духоўны, як рост фізічны працэс паступовы. І добра, калі вам ёсць да чаго імкнуцца. Ва ўсіх хрысціян ёсць час росту і час перапынку. Галоўнае быць настойлівым і не разлічваць толькі на свае сілы. Прасіце дапамогі ў Бога. Раней, як і многія, я баялася турбаваць Господа па дробязях. Здавалася, што ён моцна заняты, і я магу звяртацца да яго, калі здарылася толькі нешта надзвычайнае. Маё ўяўленне аднойчы перавярнулася пасля расповеду маёй веруючай сяброўкі пра тое, як іх сям'я набывала сабаку. Дзеці даўно прасілі гадаванца, а бацькі доўга не вырашаліся. А потым разам нагледзелі ў інтэрнэце мілую пароду, перад якой не ўстаялі і дарослыя. І тады пачалі маліцца, каб знайсці і набыць менавіта такога сабачку. Прагаворвалі Богу ўсе свае жаданні, ад колеру да стану здароўя і кошту. Мяне здзівіла такая малітва. А сяброўка адказала: «Наш Бог – любячы айцец. Нашыя дзеці просяць сабаку ў нас, а мы ў яго». І я ўявіла, калі б мае дзеці баяліся лішні раз патурбаваць мяне і насілі свае патрэбы ў сабе, ці спрабавалі справіцца з імі самастойна, ці шукалі дапамогі ў некага іншага. Мне было б непрыемна, а ім гэта магло нават нашкодзіць. Я радая, калі яны давяраюць мне, шукаюць падтрымкі, радая дапамагчы ім у любым пытанні. Тым больш, што мой досвед дапамагае разабрацца з тым, з чым яны пакуль што не ў стане. І так жа з Богам. Ён наш нябесны тата і можа значна больш, чым мы. Ён радуецца, калі мы прыходзім да яго са сваёй паламанай цацкай. І яшчэ да тэмы распавяду вам сведчанне сябра, якому недзе ў пустынным месцы пасярод дарогі спатрэбіўся скотч. Кажа, было вельмі няёмка турбаваць Бога, але ён так і сказаў: «Господі, прабач, можа нехта зараз просіць пра ацаленне хворага дзіцёнка, я разумею, калі ты заняты ім, але мне тут трэба пачыніць, і няма чым, дапамажы, калі ласка». І вы не паверыце, праз некалькі метраў на дарозе мой сябр знайшоў цэлы маток ратавальнага скотчу. З таго часу ён не баяўся прыходзіць да Бога з усімі сваімі патрэбамі. Давайце зараз і мы разам памолімся за свой духоўны рост. Дарагі Бог, дзякуем Табе, што Ты выратаваў нас ад нашых грахоў праз Ісуса Хрыста. Мы хочам, каб у нашым жыцці былі ўсе тыя рэчы, якія падабаюцца Табе. Дабраславі нас жыць па Тваёй волі і прыносіць плады духа, быць любячымі, доўгацярплівымі, вернымі, стрыманымі, добрымі, лагоднымі. Дапамажы нам разумець Тваё слова, каб мы ўзрасталі ў духу. Адкрывай нам Тваю праўду адносна ўсяго светаўладкавання і адносна нашага асабістага жыцця. Божа, Ты можаш адначасова размаўляць з кожнай, і для Цябе няма дробных і неістотных тэм. Прашу Цябе, дай разуменне дзяўчынкам, што турбаваць Цябе не проста няёмка, што турбаваць Цябе жыццёва неабходна, што Табе падабаецца выслухоўваць нас і дапамагаць нам. Усё, што важна для нас, важна і для Цябе.
Таму мы прыходзім зараз да Цябе, Божа, з жаданнем свайго сэрца. Дапамажы нам расці, узвышацца над сваёй недасканаласцю, пазбаўляцца заганаў, адмаўляцца ад грэху і набліжацца да Твайго вобразу і падабенства. У імя нашага Збаўцы Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы пагаварылі пра фізічнае сталенне дзяўчынкі і пра духоўны рост кожнага верніка. І першае, і другое непазбежна і добра. Магчыма, няпроста ў самім моманце. Вам можа быць страшна, трывожна, хвалююча. Можа нават падавацца небяспечным. Гэта нармальна. Вы выходзіце на новы ўзровень, туды, дзе вы ніколі не былі. Але вам спадабаецца. Я гарантую. Будзь моцнай і мужнай, дарагая дзяўчынка. Разам з прыроднай крохкасцю і мяккасцю ў цябе ёсць цвёрды стрыжань, каменны падмурак. Ты Божая. Паразважай над плёнам, які ты прыносіш у гэтую пару. Якая новая рыса з'явілася ў тваім характары? Над якой ты працуеш цяпер? У чым ты расцеш? Чаго табе не хапае для духоўнага росту? Гэты працэс патрабуе пэўных разважанняў і намаганняў, але яно таго варта. Спачатку ты заўважыш невялікія змены, але аднойчы зможаш сказаць: «О, гэтая сітуацыя мяне больш не турбуе». Альбо «Ого, я навучылася нашмат лепш прыслухоўвацца да патрэбаў іншых людзей». І ты адчуеш вялікую радасць. Сённяшні верш Рыгора Барадуліна прагучыць як малітва твайго сэрца, дарагая дзяўчынка. Божа, паспагадай усім, і магутнаму, і слабому, і ведушчаму, і сляпому, каб у згодзе жылося ім. Божа, паспагадай усім, каб вайной не ішоў брат на брата, каб ржавела сякера ў ката, каб вячэраю пахнуў дым. Божа, паспагадай усім, каб цяплелі пагляды людскія, каб у старца не кралі кія, нічыіх не кралі радзім. Да любові, да чысціні, да святла, да святога ўлоння Усявышні і заўтра, і сёння заблуканыя душы вярні. Скарбонка. Нават калі мы думаем, што добра ведаем сябе, ніхто не ведае нас так, як Бог. Вось чаму важна прасіць у яго дапамогі перамяніць нас са звычайных зямных жанчын у жанчын, якімі ён хоча нас бачыць. Жанчын надзеі. Я, Тацяна Немчанінава, веру ў вашу богаабранасць, дарагія дзяўчаткі, і падтрымліваю вас на гэтым шляху. Давайце трымацца разам. Далучайцеся да тэлеграм-каналу «Жанчыны надзеі» ці пішыце мне на адрас рэдакцыі Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст. Для мяне будзе гонарам зноў сустрэцца з вамі на тэрыторыі «Жанчын надзеі». І шчаслівага вам росту! У рацэ нябеснай ёсць да прыняў фонтане славы, сыходзіцца туга ў акіяне, знікае страх, смываюць хвалі, хвалі. Ваны крыніца, ува мне глыбей яна бруіцца, Бог яе дае і вадаспады, з нябёсаў бачым мы, змываюць хвалі, хвалі. Перапаўняе струмень жывы тваёй любві, перапаўняе струмень жывы тваёй любві. Гэтая плынь ажыўляе, гэтая плынь ажыўляе.
яедає і водоспади, з небесу бачими змивають хвалі, хвалі. Переполняє струмень живий твою любви. Переполняє струмень живий твою любви. Гэтая плынь оживляє, гэтая плынь оживляє, гэтая плынь оживляє, гэтая плынь оживляє. Тямницы отчини, полонных вызволи. Открой струмень, открой струмень, открой струмень во мне, и радость не спынить. Мы танчим для тебя. Открой струмень, открой струмень, открой струмень во мне. Переполняє струмень живый твою любви.